Беларусь рыхтуецца сустракаць навагоднія святы. Работы па ўпрыгожванню дарог, вуліц, плошчаў вядуцца па ўсёй краіне, і Маладзечна не выключэнне. Супрацоўнікі камунальніка распачалі навагодняе афармленне горада 6 лістапада. Святочны настрой яны ствараюць з дапамогай дэкарацый, падсветкі, гірлянд і зяючых элементаў. Паступова Маладзечна пагружаецца ў казачную атмасферу. Устанавливаем малые формы в виде звездочек, васильков и сосуль в количестве 50 штук. Также мы украсим опоры уличного освещения дюралайтом разных цветов. Вдоль парка у нас будет символизировать флаг, значит зелено-красный. Дюралайт с одной стороны зеленый, с другой красный. По улице Виленской также будут у нас малые формы, васильки, украшенные елочки и прочее. Улица Притыцкого, пешеходная зона, будут у нас украшены деревья и торшеры в виде конусов. Иллюминация разноцветных цветов будет висеть. Также вдоль универмага и музыкальной школы будут на опоры установлены светодиодные элементы. То есть в виде дюралайтов и на деревьях украшены светодиодными нитями. На цэнтральнай плошчы будуць устаноўлены сані, фігуры аленяў. Зараз работнікі гарсвета правяраюць спраўнасць канструкцый і рыхтуюць іх да ўстаноўкі. Як і ў мінулым годзе, у парку каля ратонды размесцяць снегавікоў-музыкаў. Жывыя елкі на цэнтральнай плошчы зазяюць падсветкай са светадиодных нітак. Па словах прараба участка гарсвета, у гэтым годзе гараджане ўбачаць новыя дэкаратыўныя элементы, вылітыя з металла-формы. У нас будет небольшой сюрприз для жителей города. Немножко новых украшений на вход в центральную площадь со стороны парка. Там по пешеходной зоне от фонтана Кокоти будет сюрпризик небольшой. И жителям города это будет удивительно и приятно увидеть. Но это пока небольшой секрет у нас. Дэкаратыўная светлавая тэхніка выраблена з трывалых матэрыялаў, дзякуючы якім гірлянды вытрымліваюць мінусавыя тэмпературы, вільготнасць, снегапады і моцны вецер. На цэнтральнай плошчы прадаўжаецца праца па ўстаноўцы галоўнай елкі. Над узвядзеннем канструкцыі працуе аддзел дрэваперапрацоўкі унітарнага прадпрыемства «Коммунальник». Установку металлического каркаса начали 27 ноября этого года. До этого за неделю ездили в лес, заготавливали зеленые живые ели, чтобы они находились на базе и чтобы потом оперативно все это установить на место. Ели закупали в Молодеченском лесхозе. Часть брали в Лебедевском лесничестве, часть в Молодеченском лесничестве. Каля 50 лясных прыгажунь патрэбны для афармлення елкі. Кожнае дрэва вышынёй ад 2 і да 6 метраў у залежнасці ад узроўня каркаса, на якім размешчана. Вышыня галоўнай елкі Маладзечна складае 15 метраў. Да суботы навагоднія дрэвы сфарміруюць і часткова ўпрыгожаць. До 14 снежня ўсе працы па афармленні горада плануюць завершыць. Зімнія ўпрыгожванні будуць радаваць жыхароў і гасцей горада да Новага года па старому стылю ці да 14 студзеня.